Вітаю вас, шановная публіка. У мінулым выпуску на канале Пара палітык Зянон Пазняк сказаў, што ў Беларусі здарыцца пералом, што рэжым Лукашэнкі будзе знесены, а Пазняк гэта чалавек, стратэгічныя прагнозы якога, як правіла, збываюцца. Як прадбачлівы палітык, Пазняк не адказаў, калі здарыцца гэты пералом, хто зробіць гістарычную справу, якім чынам гэта адбудзецца. І я бяру на сябе ініцыятыву патлумачыць гэтае пытанне ў эфіры Пара. Мяне завуць Яўген Валошын. Пералом у Беларусі можа здарыцца з дзвюх прычынаў. Першая – гэта дэстабілізацыя ў Расіі. Яны ўжо былі блізкія да гэтага, вы помніце мяцеж Прыгожана. Дзе хто кажа, што гэта была аперацыя спецслужбаў, каб выявіць там магчымых патэнцыйных ворагаў там і іх нейтралізаваць. Я не згодны з гэтым пунктам гледжання. Станьце на месца Прыгожана, так? Ты выступаеш супраць Пуціна, потым цябе збіваюць ракетай у верталёце, ты гінеш, ну так сабе роля, так, у гэтай спецаперацыі. Я думаю, што рэальна Прыгожин меў намеры, ну, на жаль, даў заднюю, на жаль для яго, ён жа ж таксама забойца, злачынца, жудасны. І я ўпэўнены, што за Прыгожиным стаяць куды больш уплывовыя людзі, вельмі сур'ёзныя людзі. Справа ў тым, што Расія уяўляла сябе не зусім вось да канца там вось аўтакратыю. Гэта быў алігархат з элементамі аўтакратыі. У апошнія гады сапраўды Пуцін, навучыўшыся ў Лукашэнкі, спрабаваў такую стварыць класічную дыктатуру. У многім яму гэта ўдалося, сапраўды вельмі сур'ёзны ягоны ўплыў. Але ўсё адно, я думаю, што хапае розных гульцоў і актараў, якія не згодны з гэтай сітуацыяй. Справа ў тым, што многія алігархі, яны бачаць, што шлях, які задаў Пуцін, ён бесперспектыўны. Яны губляюць мільярды за мільярдамі, яны ў многім адрэзаныя ад заходніх рынкаў, там, ад тэхналогій і так далей. І яны мараць пераламіць гэтую сітуацыю. І зараз для гэтага даволі такі спрыяльны момант, там рыхтуюцца выбары наперадзе, так, складаная сітуацыя на вайне. У такі моманты робяцца рэвалюцыі. І я думаю, што у любы дзень, у прынцыпе, нас могуць чакаць нечаканыя сюрпрызы з Расіяй. Другі момант, што у саслабленні Расіі, як не дзіўна, зацікаўленыя самыя важкія геапалітычныя актары ў свеце. Па-першае, ЗША. Праўда, не ў тым, каб проста вось Расія абрынулася і пасыпалася, а у паслабленні, так, каб узяць пад кантроль ядравы патэнцыял Расіі і не дазволіць ім увайсці ў саюз з Кітаем і распачаць трэцюю сусветную вайну, так. Гэта ЗША. Што тычыцца Кітая, Кітай выглядае адмовіцца ад сваіх планаў, значыцца, увязацца у трэцюю сусветную вайну, у іх праблемы з эканомікай. Яны вельмі залежныя ў першую чаргу ад рынку Злучаных Штатаў Амерыкі. Карацей, чырвоны прынц Сі, яму давядзецца адмовіцца ад сваіх амбіцый. А Расія – это тое, што кепска ляжыць, тое, што саслабленае. Пакуль там запрацуюць тэхналогіі тэрмаядравага сінтэзу, якія вельмі паспяхова даследуюцца ў Кітаі, у кітайскіх лабараторыях, это пройдзе 20 год, калі будзе тая танная электраэнергія. А чаму б не пераўтварыць Расію ў такі, ведаеце, сыравінавы дадатак, не пракласці адтуль трубу з газам і нафтай гадоў на 20 і на гэты перыяд не забяспечыць стабільнасць кітайскай эканомікі. І я думаю, што вось названыя актары будуць спрыяць паслабленню Расіі і дапамогуць, каб там адбыліся пэўныя палітычныя працэсы, перавароты, міцяжы і гэтак далей. Другі варыянт для Беларусі – гэта, канешне, вайна ва ўкраіне. Якія б не былі ва ўкраінцаў праблемы, шмат мы пра гэта гаварылі, але сітуацыя выглядае так, што у дадзены момант расейцы на ўсходзе ўкраіны падціскаюць, заваёўваюць лапік за лапікам тэрыторыі, там у раёне Сватава, у Аўдзееўцы сур'ёзныя праблемы, у расейцаў ёсць поспехі. Але гэта не катастрофа, таму што Украіна цалкам робіць стаўку на поўдзень, таму што ўсё зменіць прарыў усіх ліній абароны і выхад на аператыўныя прасторы з перспектывай
хуткага абразання вось гэтага сухапутнага калідору ў Крым. Тады все зменіцца. Это гарантаваная дэстабілізацыя ў Расіі, рухне Пуцін, цару паразы не даруюць, а это ўжо будзе відавочная параза. Украінцы робяць на эту стаўку, у іх няма іншага выхаду. Калі гэта не ўдасца, это можа прывесці да катастрофы. Украінцы павінны ажыццявіць гэту аперацыю любой цэной, шансы ёсць. Но мы спыталіся ў генерал-майора Віктара Ягуна, былога намесніка кіраўніка службы бяспекі Украіны, паважанага чалавека, ці гэта не фантазіі, што можна правесці паспяховыя аперацыі на поўдні і перарэзаць сухапутны калідор у Крым. Думаю, що якихось кардинальних змін на фронті до кінця року точно не відбудеться. Єдина можливість, якщо в русських справді посипеться фронт на лівому березі Дніпра, де вони просто не мають чим прикрити свій фронт. Росіяни просто не очікують, що ми там можемо перекинути якусь, не знаю, велику техніку, там ще щось таке. Але насправді, якщо ми зможемо дестабілізувати у них фронт на тому напрямку, то ми можемо вийти на Чонгар. Тобто не перерізати сухопутний коридор в Крим не так, як ми сподівалися, виходом на узбережжя Азовського моря, десь в районі Бердянська, а несподівано вийти на Чонгар з боку Херсона. Відстань приблизно десь одна та сама, але там менше укріплених районів і менше військ російських, які могли б стримати наш контрнаступ. Вось хто цудоўна разумее, што ў Расіі здарыцца дэстабілізацыя і вельмі хутка здарыцца, гэта Александр Лукашенко. На гэта ўказваюць розныя дэталі. Напрыклад, вось гэтае ягонае памкненне масавае, так, шматразовае запартнёрыцца з палякамі. Паглядзіце, як ён, чалавек, які называў палякаў галоўнымі ворагамі, як ён хваліць партыю, грамадзянскую кааліцыю, малайцы там перамаглі на выбарах і гэтак далей. Паглядзіце, як ён строіць сябе міратворцу, трэба спыніць вайну ва ўкраіне, хоча сыграць на настроях сярэднестатыстычных украінцаў, ён гэта ўмее рабіць. Паглядзіце, як ён спрабуе мабілізаваць сваіх прыхільнікаў, так? Відэа масава разыходзіцца ў інтэрнэце, ён кажа ім публічна, што вы мае дзеці, я за вас адказны. Такім чынам ён проста робіць падзел грамадства ўжо свядомы, так, што з недаверам ставіцца да іншых беларусаў, но вы мае дзеці, я за вас адказны, рыхтуецца да свайго апошняга бою. А ўвогуле, у ідэале, Лукашенко хоча правярнуць наступную камбінацыю. У канцы лютага адбудуцца выбары, прызначаць рознага кшталту дэпутатаў. Ну і яны хочуць надаць вось гэты асаблівы статус усебеларускаму народнаму сходу. Старшынёй этого схода стане Лукашенко. Нібыта вось яго туды выберуць, так? Нібыта ён правядзе транзіт улады, паставяць там іншага прэзідэнта, якога ён будзе кантраляваць. Ну і будуць праходзіць там розныя працэсы, звязаныя з лібералізацыяй. Такім чынам ён спрабуе захаваць сваю ўладу і жыццё, но наўрад ці гэта атрымаецца. Таму што беларускі народ не даруе Лукашэнку ягонае злачынства і скіне яго. Толькі хто гэта зробіць? Я лічу, што самае галоўнае адбудзецца і павінна ў Беларусі. Не эміграцыя это зробіць, а Беларусь. Там найбольшая сіла і найбольшыя магчымасці. Наша грамадства, яно зацялося, ёсць, тарфяны пажар ідзе. Я просто шмат што не буду гаварыць. Але тарфяны пажар ідзе, і самае, паўтараю, самае галоўнае, не адкрыцца раней часу. Вы сказалі, што тарфяны пажар ідзе. Вы ўпэўнены ў тым, што у Беларусі ёсць тыя змагары, якія сябе не праявілі і якія сыграюць гістарычную ролю? Я ведаю. Не то, што я ўпэўнены, а я ведаю. Я салідарны з Яноном Станіславовичам, што самае важнае ўнутры Беларусі і самыя ўплывовыя сілы, яны ўнутры Беларусі знаходзяцца. І я маю пэўную інфармацыю паводле ўскосных дэталяў, інфармацыю, якая не разыходзілася публічна наконт дзеякіх людзей. І сярод людзей, скажам так, з блізкага атачэння Лукашэнкі, сярод топ-чыноўнікаў, ёсць беларусацэнтрычныя, як не дзіўна, якія разумеюць,
Што ёсць Расія, дарэчы, вот і Макей быў такім, плюс-мінус. Яны могуць зрабіць гістарычную справу, і яны ўздымуць бел-чырвона-белыя сцягі, і яны падтрымаюць дэмакратыю. Але найбольш імаверна, такімі могуць стаць беларускія сілавікі, беларусацэнтрычныя сілавікі. Яны таксама бачаць, што няма перспектыў, што вот это вот пра напад НАТО там з розных бакоў, но яны ж бачаць, хто на каго напаў. Ім эта вайна абсалютна не патрэбна, ім не патрэбна быць гарматным мясам. Яны бачаць, што з Лукашэнкам далей шлях хіба што ў магілу, і яны могуць сыграць эту гістарычную ролю. Я думаю, дарэчы, што яны і сыграюць. І вот нядаўна я размаўляў з Романом Светанам, папулярным вайсковым экспертам з Украіны, там мільённыя прагляды, аўтарытэтны чалавек, сам палкоўнік у адстаўцы. Ён выказаў падобнае меркаванне. Давайте послухаем. У нас есть понимание такой сепарации между белорусами и оккупационным лукашенковским режимом. Те же пограничники, ну, части пограничные есть, они конкретно пробелорусские, а конкретно пророссийские есть. Потому на какую часть это там что направлено, это надо точечно определять. Слухайте, ну вы сказали про тое, што ёсць і там вось на баку Лукашэнкі, на тым баку барыкад часці прабеларускія, да, якія вось да Лукашэнкі. Адкуль вы это ведаеце? Это просто вот такая гіпотэза ці нейкую маеце інфармацыю? Нет, дело в том, что ну, я ж учился, еще летать учился в Советском Союзе с 81 по 85 год. И с нами вместе училось очень много белорусов в том числе. И у меня очень много друзей есть среди белорусов, среди военных. Потому знаю из первых уст, можно так сказать. Так что есть там части, которые правильно, грамотно и про белорусские в том числе. Не полностью части, но по крайней мере часть белорусских войск, она реально пробелорусская, понимает, что такое российский оккупационный режим, вынужденно выполнять определенные задачи, может быть, как партизаны ждут своего часа. И я так понимаю, что они его дождутся. Канешне, частка з гэтых сілавікоў это адкрытыя сталіністы, лукашысты, это злачынцы. І ведомствы кшталту АМАП, там розныя, там, я не ведаю, нават сілы спецыяльных аперацый, напэўна, так. Значная частка камітэта дзяржбяспекі Лукашэнкі. Это, канешне, все прапасшыя людзі, якія павінныя будуць, просто іх патрэбна будзе пакараць за злачынствы, там, частка міліцыі, якія замазаныя ў крыві, якія з задавальненнем займаліся парушэннем заканадаўства, так, злачынствамі супраць чалавечнасці. Но я думаю, такіх асобаў насамрэч меншасць. Беларусы, яны мудрыя, яны партызаны, яны таксама прадпрымалі меры, значыцца, вот, як партызаны чакаць моманту, не праявіць сябе, і калі настане дэстабілізацыя, яны зробяць гістарычную справу. Я вам скажу, што ведомствы, якія гэта зробяць, это будуць героі, это будуць эліты, это будуць паважаныя ў Беларусі людзі. У нас геапалітычна вот такая будзе сітуацыя, што Беларусь будзе досыць мілітарызаваная дзяржава, і людзі ў пагонах кампетэнтныя, якія дзейнічаюць паводле прынцыпаў законнасці, нам будуць вельмі патрэбныя. Это будуць добра забяспечаныя людзі, іхныя дзеці будуць, іхныя дзеці іншых беларусаў багатыя, жыць у катэджах, карацей, все будзе вельмі добра, но патрэбна выканаць эту гістарычную місію. Патрэбна скінуць гэты імперска-сталіністка-лукашысцкі рэжым, які проста тармозіць Беларусі, які проста давёў нас да абсалютнай ганьбы. Што тычыцца суб'ектаў беларускай дэмакратыі з замежжа, на маім канале было вельмі шмат крытыкі. Я думаю, што беларусы все бачаць, што няма ўплыву на тое, што адбываецца ўнутры краіны. Штосьці нельга было зрабіць, дабіцца гэтага ўплыву. Тое, што можна было зрабіць, часта не зрабілі. І я думаю, што тут абсалютна няма аўтарытэта, і стратэгічная мэта пэўных людзей, я не кажу пра ўсіх, ёсць прыстойныя людзі, но это жыць у старых вот этих лукашэнкаўскіх наратывах, грантики, шмантики, обогачаться, дзейнічаць па лукашэнкаўскіх лекалах, там прапагандысцкія каналы ствараць, ашарняць у тым ліку хорошых людзей і імітаваць сваю дзейнасць. На жаль, я думаю, беларусы разумеюць эту сітуацыю. Тут беларусаў не надурыш, так, і людзі, я думаю, не маюць ніякіх амбіцый там на Беларусь моцна ўплываць.
такая, ну, ёсць шанс для беларускай дэмапазіцыі павялічыць уплыў. У канцы лістапада ў Киеве под эгидай полка Каліновска, вот это аўтарытэтныя людзі, ва ўкраіне іх паважаюць. Яны ўратавалі імідж беларускага народа ад вялікай гістарычнай ганьбы, калі сталі ваяваць за Украіну, і это быў самае буйное падраздзяленне з замежнікаў ва ўкраіне, украінцы это вельмі цэняць. І спадзяюцца на каліноўцаў. Дык вось яны арганізоўваюць кангрэс, на якім хочуць прыйсці да адзінага знаменальніка датычна стратэгіі па Беларусі, што акупаваная дзяржава, што патрэбна зрынуць гэты рэжым, і пры гэтым рабіць стаўку на сілавікоў унутры краіны. То бок знешні фактар можа стаць трыгерам, но асноўную справу давядзецца зрабіць беларусам унутры Беларусі. Ну і калі б узяліся за галаву, сабралі мазгі ў кубку беларускія апазіцыянеры з замежжа, то я думаю, у іх яшчэ ёсць шанс далучыцца да гэтых працэсаў, але не факт, што яны на гэта пойдуць. І вот такая сітуацыя з дэмапазіцыяй. Такім чынам я хачу падсумаваць. Я чакаю, што пэўныя працэсы вельмі сур'ёзныя і дынамічныя пачнуцца гэтай зімой. Ці з-за дэстабілізацыі ў Расіі, ці з-за таго, што ўкраінцы будуць пераразаць сухапутны калідор у Крым, і пачнецца. Будзе момант для дэстабілізацыі рэжыма Лукашэнкі. Гістарычную справу зробяць, скажам так, суб'екты ўнутры Беларусі, сілавікі, ці лакаматывам працэсаў стануць наменклатуршчыкі сённяшнія, нібыта адданыя лукашэнкаўцы, якія маскіруюцца. Неяк вось такім чынам это адбудзецца, і вельмі хутка будуць вельмі цікавыя часы. Каліноўцы, значыцца, могуць вяртацца ў Беларусь, ордэны, медалі за тое, што яны ўратавалі імідж беларускага народа. Краіна перабудоўваецца, у нас будзе час умацавацца, пакуль там не пачне перафарматоўвацца Расія. Калі скончыцца смута, мне здаецца, што стратэгічнае партнёрства з Украінай, з Літвой, як было ў часы Вялікага княства Літоўскага, гэтыя дзяржавы таксама не змогуць умацавацца без Беларусі. Карацей, вялікая будучыня. Беларускі народ мудры, это народ партызан, народ, які перажыў не адну акупацыю, умее выжываць, умее вось як партызан у правільны момант пакласці выбухоўку пад правільны цягнік. У дадзеным выпадку пад імперска-лукашысцкі цягнік, які пойдзе пад адхон. Карацей, часы будуць вельмі цікавыя. Я заклікаю вас, хто можа, падпісвацца на канал Пара, выказваць свае меркаванні ў каментарах. Мы чытаем гэтыя каментары, мы робім высновы. Да сустрэчы.